У Віцебску абрабавалі праваслаўны храм. Адбылося гэта ноччу 13 лістапада. Мяркуемы зламыснік затрыманы праз суткі пасля здарэння. Ён вынес з царквы срэбраныя крыжыкі, ланцужкі і пярсцёнкі, а таксама грошы, што прыхаджане ахвяравалі на храм. Наш корэспандэнт Ольга Шмаргун пабывала на месцы падзеі і ведае падрабязнасці. Пра крадзеж з храма святога апостола Андрэя Першазваннага ў міліцыю раніцай панядзелка паведаміў настаяцель. Ён заўважыў разбітае акно, разламаныя скрыні для ахвяраванняў і пустыя вітрыны з-пад сярэбраных вырабаў. На думку праваахоўнікаў, зламыснік трапіў у храм праз акно на другім паверсе, забраўшыся туды па вадасцёкавай трубе. Ніякага начнога вартаўніка ў царкве не было, і на тое, каб завяршыць сваю чорную справу, маладому чалавеку спатрэбілася гадзіны паўтары. На месцы здарэння праваахоўнікі знайшлі сякеру, якой мужчына так і не скарыстаўся, а таксама шматлікія адбіткі пальцаў рук. Яны і вывели на мяркуемага злачынцу. Подозреваемый в совершении данного преступления неоднократно судим за аналогичные преступления, нигде не работающий 18-летний житель Витебска. Супрацоўнікі крымінальнага вышуку прагледзелі запісы з камер відэаназірання бліжэйшых гандлёвых цэнтраў. На іх бачна, як малады чалавек з фонарыкам у руках вылазіць праз акно на другім паверсе і, кульгаючы, паколькі скокнуць давялося з немалой вышыні, адпраўляецца на ўцёкі. Зламысніка затрымалі праз суткі пасля здарэння. Аказалася, хлопец жыве непадалёк ад царквы. Частку украдзеных грошай ён паспеў патраціць, сярэбраныя вырабы засталіся некранутымі. По месту жительства сотрудники изъяли похищенное имущество, а именно серебряные кольца, цепочки и другие вещи, которые находились в оконной лавке, были похищены. Денежные средства, которые забрал парень из храма, он успел потратить. Витебским городским отделом Следственного комитета возбуждено уголовное дело по части 2 статьи 205 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Это кража, совершенная с проникновением в жилище. Колькі грошай забраў з царквы малады чалавек, дакладна невядома. Гэта былі ахвяраванні прыхаджан, якія ніхто не падлічваў. Манеты давялося пералічыць праваахоўнікам. Выйшла каля 300 рублёў або амаль кілаграм металлічных грошай. Тым не менш, у царкве хлопца асуджаць не спяшаюцца. Не только мы, но весь приход были возмущены таким поступком, потому что человек, который позарился на самое святое, наверное, не все просто так с ним. Ну, знаете, в церкви всегда мы не можем осуждать людей. Что его толкнуло на этот шаг, трудно сказать. Дарэчы, зламыснік не крануў іконы і іншыя каштоўныя рэчы, аднак краты на вокны другога паверха ў царкве ўсё ж вырашылі паставіць. Ольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Віцебск.